Літаратурны музей Петруся Броўкі знаходзіцца ў кватэры па адрасе вуліцы Карла Маркса 30, дзе жыў паэт са сваёй сям'ёй толькі апошнія 30 год свайго жыцця. Доўгі шлях прыйшлося прайсці сям'і Броўкаў да таго, як атрымаць гэту кватэру. Мяркуючы па ўспамінах, 8 сакавіка 1933 года Алена Михайловна і Петрусь Устинович ажаніліся. Як мы любім казаць падчас экскурсіі, Алена Михайловна адзначала 8 сакавіка да таго, як гэта стала мейнстрымам. Бо хоць афіцыйна Міжнародны жаночы дзень і адзначаўся ў Савецкім Саюзе з 1921 года, да пэўнага часу гэта было свята, так скажам, мужных жанчын, якія дамагліся працоўных поспехаў на роўні з мужчынамі. Традыцыйную для нашага часу афарбоўку свята набыло толькі ў 1966 годзе. У тыя часы з'ява, калі людзі сыходзіліся і пачыналі жыць разам, лічылася даволі прыватнай. Вялікага вяселля ў пары Броўкаў не было. На той час гэта было не настолькі агульнапрынята, як зараз, а сацыяльнае і фінансавае становішча таксама не вельмі спрыяла пышнаму святу. Пра падобныя падзеі звычайна казалі толькі самым блізкім, таму маладыя паведамілі пра свой шлюб сябрам, Ніні, Петру, Глебкам і бацькам. 1 мая 1933 года у маладых адбыўся вясельны вечар. З успамінаў Алены Михайловны аб гэтым дні. Недзе 1 мая адбыўся невялікі, як па цяперашніх маштабах, проста малюсенькі абед у нас дома. Былі толькі мае бацькі, Глебкі і мы. Мы, значыць, паабедалі, а пасля ўзялі невялічкі мой чамаданчык і пайшлі на вуліцу Шпітальную, дзе тады жыў Петрусь у маленькім пакойчыку. Там стаяў толькі ложак, столік і яшчэ, праўда, канапка маленькая, абабітая цыратай. А яшчэ былі 2 крэслы, адно з іх на 3 ножках. Вось так мы і зажылі.